На сённяшні дзень аграрыі заняты адразу некалькімі відамі сельскагаспадарчых работ. У раёне працягваецца нарыхтоўка кармоў страў другога укосу. Ідзе ўборка рапсу, пачалося жніво. Асаблівая ўвага надаецца ўборцы азімага рапсу. Невыкананне тэрмінаў і правілаў уборкі культуры да ачысткі і захоўвання насення могуць правесці да значных страт ураджаю. У Гарадзілава ўкаранены ў практыку высокараджайныя гібрыды азімага рапсу, устойлівыя да абсыпання і палягання, што дазваляе провести уборку урожая с минимальными стратами. В этом году, в принципе, здесь комплекс всех мероприятий. Давайте исходить. Гибриды все подобраны импортные. Сортами мы не пользуемся. Соблюдение сроков и полностью весь технологический регламент, так называемый, он полностью соблюден. И сделано все в сроки. На полях сельскагаспадарчага кааператыва Гарадзілава пасеяна каля 600 гектараў алейнай культуры, на уборцы якой працуе 6 камбайнаў. Варта адзначыць, што ўсе збожаўборачныя камбайны абсталяваны адмысловымі прыстаўкамі. Яны неабходны для таго, каб звесці да мінімуму магчымыя страты. У народнай гаспадарцы рапс мае немалаважнае значэнне. Ён выкарыстоўваецца для вытворчасці алею, атрымання біяпаліва, корм з яго багаты на пратэін, які неабходны жывёле. Акрамя таго, рапс спрыяе прадуктыўнасці культур, якія ідуць за ім усе ва звароце. Во-первых, на разных землях разные сроки созревания. Где-то у кого-то песчаная почва, где-то у кого-то простые сорта. У нас гибриды импортные. По отношению к прошлому году мы уже увеличили площадь более на 120 гектаров больше мы посеяли, 120. И на этот год еще планируем в планах не 600, а 800 гектаров посеять. Выразна і без бою працуюць не толькі новыя камбайны. За перыяд уборкі праводзіцца працоўнае спаборніцтва за першыя месцы. Ад прафсаюзу выдаюцца прэміі. Ад гаспадаркі ў гэтым годзе будуць уручаны каштоўныя падарункі. Ангеліна Пятроўская, Валентина Трубаш, Іван Бялкоў, МКТВ.